У межах рэспубліканскай кампаніі з 12 кастрычніка па 2 лістапада кожную суботу будзе праводзіцца акцыя па азеляненні населеных пунктаў Брэсцкай вобласці. Яе мэта – уклад кожнага ў добраўпарадкаванне раёна, жылога двара, бліжэйшага парку, сквера и водоема. На сегодняшний день установились благоприятные погодные условия для продолжения озеленения, так как весна и лето были с высокими температурами, и данные работы были приостановлены. Паўдзельнічаць у акцыі выказалі жаданне самі работнікі гэтых арганізацый. Не застацца ў баку і ўнесці свой уклад у аднаўленне лёгкіх планеты, кажуць, абавязак кожнага. В данной акции участвуют как представители, работники комитета, так работники Брестской городской районной инспекции природных ресурсов, работники Республиканского центра по гидрометеорологии и Центра экологических экспертиз. Также лаборатория аналитического контроля. Жыхары горада і вобласці для ўдзелу ў акцыі могуць звярнуцца ў гарадскія і раёны інспекцыі прыродных ресурсаў і аховы навакольнага асяроддзя па месцы жыхарства, адправіць заявку на электронны адрес або по телефоне. Планируется во время проведения акции, планируется посадить, значит, на районах 1363 дерева. Предварительная информация. Я надеюсь, что будет посажено, конечно, больше получается. И здесь мы сегодня высаживаем 1400 кустарников. Наперадзе яшчэ шмат спраў і мерапрыемстваў экалагічнай накіраванасці. Ужо на наступныя выхадныя запланавана ўборка тэрыторыі заказніка мясцовага значэння Барбастэла. Юлія Краўчук, Дмітрый Курашоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».